Магілёў — адзін з самых старажытных беларускіх гарадоў. Ён быў заснаваны на трох узвышшах на беразе Дняпра. Свой першы герб з выявай мураванай вежы Магілёў атрымаў у 1577 годзе разам з правам на самакіраванне. У горадзе пачалі развівацца рамёствы. Пячаткай з гербам местныя рамеснікі адзначалі свае вырабы. Гэта быў своеасаблівы знак якасці. Горад хутка будаваўся, вакол яго ўзводзіліся буйныя абарончыя сцены. Была пабудавана ратуша, з якой звязаны кур'ёзны гістарычны факт. Па недагляду архітэктара яна будавалася аж тры разы. У сярэдзіне 16 стагоддзя Магілёў стаў самым буйным гандлёва-рамесным цэнтрам у дзяржаве. Магілёўскія купцы падтрымлівалі торговыя сувязі больш чым 60 еўрапейскімі гарадамі. Магілёўцы заўсёды былі гатовы абараніць свой горад ад чужаземцаў. Непакорныя і вольныя духам, яны праганялі тых, хто квапіўся на іх свабоду. Гістарычныя падзеі спрыялі таму, што ў 1661 годзе горад атрымаў новы герб, сімволіка якога больш дакладна адлюстроўвала гісторыю і дух Магілёва. Гэты герб існуе і зараз. Гісторыя герба горада Гомеля звязана не толькі з гісторыяй Беларусі, але і ўсёй Расійскай імперыі. Пасля заканчэння ў 1775 годзе руска-турэцкай вайны імператрыца Кацярына II шчодра ушанавала камандуючага войскамі графа Румянцева, падараваўшы яму лаўровы вянок, крышы зорку ордэна святога Андрэя Першазваннага, галінку масліны за дыпламатыю, шаблю з алмазамі і мястэчка Гомель з вёскамі для пабудавання палаца для пацех. Раскошны палац быў пабудаваны, а вось павятовую адміністрацыю прыйшлося перавесці з Гомеля ў вёску Беліца. Павет назвалі Беліцкім, і для Беліцы быў зацверджаны герб. У верхняй частцы палова расійскага герба, у ніжняй рысь. Бо такіх звяроў вакол гэтага горада вельмі шмат, было напісана ў афіцыйным апісанні. Але ў хуткім часе павятовы цэнтр быў зноў перавезены, а разам з ім і герб. Прайшло амаль 100 гадоў, і павятовы цэнтр зноў перанесены ў Гомель. Па загаду імператара Мікалая I герб быў увенчаны гарадской каронай павятовага горада. Падчас праўлення Александра II герб быў зацверджаны, і выява рысі канчаткова замацавалася за гомельскім гербам. Рысь так званая натуральная, не геральдычная фігура. У геральдыцы яна сімвалізуе спрытнасць і розум, а ў прыродзе заўсёды ахоўвае сваю тэрыторыю, свой дом, сваю сям'ю. Вось і зараз з гарадскога герба глядзіць удалячынь мудрая рысь і аберагае свой горад. У 955 годзе кіеўская княгіня Вольга прыняла хрысціянства ў Візантыі. Новую рэлігію, сімвалам якой быў збавіцель, яна распаўсюджвала па ўсёй дзяржаве. Адным з першых гарадоў, у якім праваслаўная вера пусціла моцныя карані, быў Віцебск. Віцебскі летапіс сведчыць: у 974 годзе Вольга заснавала на межах дзяржавы ў сутоцы рэк Заходняя Дзвіна і Віцьба горад. Яна пабудавала ў ім дзве царквы: святога Міхаіла і Дабравешчання. У У пачатку 12 стагоддзя Віцебская зямля выдзелілася ў самастойнае княства. Пачалася барацьба за горад, які займаў важнае стратэгічнае значэнне на шляху з варагаў у грэкі. У розныя гады горадам валодалі іншаземныя князі. Горад неаднаразова быў зруйнаваны і спалены дашчэнту. Але дзякуючы мужнасці яго жыхароў паўставаў з руін і папялішчаў. Свой герб Віцебск атрымаў у 1597 годзе ад караля Сігізмунда III. У ім спалучаліся рэлігійная і абарончая сімволіка, якая адлюстроўвала багатую на падзеі драматычную гісторыю старажытнага горада. З даўніх часоў беларускія гарады і мястэчкі атрымалі свае геральдычныя эмблемы, гербы. Мяркуецца, што назва герб азначае слова спадчына. І хоць выгляд гарадскіх гербаў часта мянялі гістарычныя падзеі, іх сучаснае аблічча гэта частка нашай супольнай даўніны, нашай гісторыі.